Другая кніга Параліпоменон, раздзел 35. Осія ж святкаваў у Єрусаліме Пасху Господу. Бо 14-го дня першага месяца ахвяравалі ягня пасхальнае. І паставіў ён святароў у іх абавязках і падбадзёрыў іх да службы ў доме Господавым. Таксама левітам, якія навучалі ўвесь Ізраіль і былі пасвячоны Господу, сказаў: «Пастаўце святы каўчэг у святыні, якую пабудаваў Саламон, сын Давіда, цар Ізраіля. Не будзеце ўжо больш насіць яго на плячах. Цяпер будзеце служыць Господу Богу вашаму і яго народу Ізраілю. І падрыхтуйцеся па родах вашых і па чэргах вашых, як напісаў Давід, цар Ізраіля, і прадпісаў Саламон, сын яго. І служыце ў святым месцы групамі родаў братоў вашых, сыноў народа, у кожнай групе частка левіцкага роду. Дык забіце пасхальнае ягня і асвяціцеся, і прыгатуйце яго для братоў вашых, каб споўніць слова, якое загадаў Господ праз Маісея». Прытым Осія даў кожнай супольнасці, якая там знаходзілася дзеля Пасхі, ягнят і казлоў са статкаў 30 000 і валоў 3 000, усё з маёмасці цара. Таксама яго кіраўнікі ахвяравалі добраахвотна, як народу, так і святарам і левітам. Затым Хелькія і Захарыя і Егіэль, кіраўнікі святыні Господа, ахвяравалі святарам, каб справіць Пасху, супольна 2600 ягнят ды 300 валоў. Хананія ж, Сямэй, таксама і Натанаэль, браты яго, таксама Гасабія і Егіэль і Йозабад, кіраўнікі левітаў, падаравалі іншым левітам на святкаванне Пасхі 5000 ягнят ды 500 валоў. І было прыгатавана служэнне, і святары сталі на сваім месцы, левіты таксама сталі па чэргах па загадзе цара. І забілі пасхальнае ягня, і святары рукою сваёй пакрапілі крывёй, і левіты здзіралі шкуру з ахвяр і падзялялі ахвяру, каб даць групам, утвораным паводле родаў народа, і ўскласці ў ахвяру Господу, як напісана ў кнізе Маісея. З валамі таксама зрабілі падобна. І спяклі пасхальнае ягня над агнём, як загадана было законам. Мірныя ж ахвяры зварылі ў катлах і ў каструлях і ў гаршках, ды спешна раздалі ўсяму народу. А сабе і святарам пазней прыгатавалі, бо ахвяраваннем цэласпаленняў і тлушчу святары былі заняты аж да ночы. Таму левіты і сабе, і святарам, сынам Аарона, падрыхтавалі Пасху найпазней. Прытым спевакі, сыны Асафа, стаялі на сваім месцы па загадзе Давіда, і Асафа, і Гемана, і Ідытуна, прарокаў цара. Прыдзверныя ж пры кожнай браме вартавалі, так што ні на хвілінку не адрываліся ад паслугі, бо браты іх левіты прыгатавалі ім ежу. Так што ў той дзень уся служба Господу была прыгатавана па абрадзе, каб святкавалі Пасху ды складалі цэласпаленне на ахвярніку Господа па загадзе цара Осіі. Дык сыны Ізраіля, якія там знаходзіліся, святкавалі Пасху ў той час і ўрачыстасць праснакоў 7 дзён. Не было нічога падобнага да гэтага у Ізраілі ад часоў прарока Самуэля, ды ніводзін з цароў Ізраіля не святкаваў так Пасхі, як Осія са святарамі, з левітамі і ўсёй Юдэяй і Ізраілем, які знаходзіўся там, ды з жыхарамі Єрусаліма. У 18-й год царавання Осіі гэтак Пасха была адсвяткавана. У той час, як Осія аднавіў святыню, Некаў, цар Егіпта, пайшоў ваяваць пад Каркаміс каля Еўфрата. І насустрач яму выйшаў Осія. Тады ён паслаў да яго вестуноў сказаць яму: «Што мне і табе, цар Юдэі? Не супраць цябе сёння выступаю, але супраць іншага дому ваюю, на які ісці паспешна загадаў мне Бог. Не выступай супраць Бога, які са мной, каб не забіў ён цябе». Але Осія не захацеў вярнуцца, але смела рашыў з ім ваяваць, ды не згадзіўся са словамі Некаў, якія былі з вуснаў Божых. Выступіў жа ў бой на раўніне Магеда. Там паранены лучнікамі сказаў сваім паслухачам: «Выведзіце мяне з бою, бо я цяжка паранены». Яны выцягнулі яго з калясніцы ў іншую калясніцу і завезлі ў Єрусалім. І памёр ён, і быў пахаваны ў грабніцы бацькоў яго. І ўся Юдэя і Єрусалім плакалі па ім.
Ярэмія ўчыніў галашэнне па Осіі. Усе спевакі і спявачкі аж па сённяшні дзень учыняюць галашэнне па Осіі. І як бы закон утрымаўся ў Ізраілі, вось падаецца ў галашэннях. Астатнія дзеянні Осіі ды яго міласэрнасць, згодна з тым, што напісана ў законе Господа, таксама яго дзеянні, першыя і апошнія, запісаны ў кнізе цароў Ізраіля і Юдэі.